Акцентаваць увагу на вырашэнні праблем грамадзян – адзін з галоўных пасылаў для дэпутатаў. Аб напрамках работы народных выбраннікаў гаварылі ў Салігорскім райвыканкаме. Тут прайшла 23-я сесія Салігорскага раённага савета дэпутатаў 29-го склікання. Адкрыла сесію і узначаліла яе працу старшыня райсавета Алла Калеева. У рабоце сесіі прынялі ўдзел дэпутаты, кіраўнікі структурных падраздзяленняў райвыканкама. За 2025 год было праведзена 10 сесій, на якіх разгледжана паўсотні пытанняў, уключаючы карэкціроўку бюджэту, зацвярджэнне інвестпраграмы і кіраванне маёмасцю. Дэпутаты актыўна працавалі з насельніцтвам, прайшло 250 сустрэч. Усе пытанні, якія паступілі старшыні раённага савета, застаюцца на кантролі да іх поўнага рашэння. Дэпутаты разгледзелі 13 пытанняў, уключаючы справаздачу аб выкананні бюджэта за мінулы год і змены ў бюджэт на гэты. Таксама былі ўнесены змяненні ў інвестпраграму Салігорскага раёна і прадстаўлена справаздача аб рабоце раённага савета дэпутатаў. Прыняты рашэнні па зацвярджэнні мерапрыемстваў па рэалізацыі праграм «Здароўе нацыі», «Турызм», «Грамадства роўных магчымасцяў», «Развіццё АПК», «Дэмаграфічны патэнцыял», «Камфортнае жыллё» і «Спрыяльнае асяроддзе». Рэпартаж аб працы дэпутацкага корпуса глядзіце адразу пасля выпуску навін.